Все, пайшло. Здається, пайшло. Вітаночки усім глядачам на Ютубі, на Твічі. Сьогодні, каб скончыць гэтую працоўную нядзелю, працоўны тыдзень, мы паглядзім на хоррорсы з Itch.io. Я не ведаю, наколькі там па якасці, ці добра там будзе, ці не добра, ці нават, ці можа хтось, можа іх з гульні могу зламаць нават кампутары. За апошнія 2 тыдні я там пазнайшоў, пазаходзіў, спампаваў сабе некалькі гульняў, амаль здаецца, што 9 штук, і мы сёння будзем у рандомнай такой гульні глядзець гэтыя гульні. Паглядзім, можа там будзе адна гульня зараз амаль праз 2 гадзіны, але будем спадзявацца, што там нам пападзецца штосьці не на занадта доўгае. Ты быў у Селігорску, я там жыву. Не, на жаль, я ў Селігорску не быў, але я ж ведаю, што там ёсць, што ў нас у Селігорску шахты, не? І калісьці там быў футбольны клуб. Я учора перапрашоў Dead Space 3, ну, віншуй табе з гэтым Dead Space. Ты мне ўжо пісаў праз Dead Space, а я такі не паглядзеў, пра што ён. Зараз паляжу. Пакуль мы тут яшчэ разбадзяеваемся, кароткія відэо. Кароткія відэо. Dead Space Remayer. Так, прабачце тут за гук. Так, шахты. Угу. The Space Remake 2 гады таму. І што тут за па геймплею? Ой, так тут нават кейста прыемны графоній. Ну такія трэція асобы, так, мне здаецца, там. І пачвар якісь. Ну, гульня прывабная, не ведаю. Цяпер буду чакаць беларусізатару па серыі Dead Space, ну і агучку. Добра. Добра, будзем чакаць. Такая Triple-A-шная, так, гульня такая вялікая. Здаецца, там больш, можа, за 100 гадзін на праходжванне трэба будзе улаштаваць на яе, так. Добра, давайте пачнем круціць кола. Паглядзім, што нам выпадзе, і з таго і пачнем. Так, і у нас будзе Unmasked. Так, першая гульня, Unmasked. Так, трэба яе прыбраць тады. Hide Choice Unmasked. Так, і он схаваў яе, добра. Тады будзем зараз яе глядзець. Трэба паглядзець. Запусціць. Unmasked. Так, давайте музычку приберем. Так, ты сыходь. Ты вертайся. Ты запускайся, ці не. А я казаў, што гэтыя гульні могуць і не запускацца, так, мабыць. Так. Цяжкае дыханне. Так, вести Дискорду, ці Candy Crush Handler. Я не то натискаю.
Вось зараз пайшло. Так, чаму так гучна? Пачакайце, сябе тут трохі прыбяру. І трэба зрабіць яшчэ вось так. Кола таксама прыбраць. І гульню вывесці. Так, а што у нас на маске? Байвак Добрик. Першая частка Dead Space праходзіцца за 5 гадзін, другая частка таксама, трэця частка праходзіцца за 8 гадзін, амаль 10 гадзін, так што гэта не вельмі доўгія гульні, не? 10 гадзін занадта, мне здаецца. Так, і ў другой часткі, трэцяй ёсць DLC. Зразумела. Так, давайте тады пачынаць. Старт гейм. Name Brian, gender M, age 23, не ведаю, пакрынжуем, не пакрынжуем. Гэта матчмейкер, гэта якась dating application. 23 years, name Rachel, gender 22, accept, reject. Так, што увогуле сябе? Гэта гульня пра сябе можа распавесці. Так, ну тут вакол... О, так гэта шутан якісь-то нейкі. Ой, а чамусь трэба было смоўса сняці. О, тут распрацоўшчык па нас падумаў і... Здалася, што гэта будуць гульні якісь-то накшталт хоррор-гейму, але ж... Так, мы всех забили, можно еще sensitivity mouse прибрать. Я не думаю, что тут будут выбегать какие-то вороги. Что по комнатах? Что по покойчиках? Так, you picked up the key, door is unlocked. More zombies will come from the right. Чого? Не розумію. Гульня падобна на Postal 2, но гэта інды. І пацеркаў няма тут, набойчыкаў. А, я не могу сысці. А як тут зачыняць? На якую? Я чую, хтось хрипіць. Хто-то нават і саундтрек-то записываў. Так, зачынена. Вось калі такі значок, тады можна церебонкаць гэтую дверцу, так? Вось так трэба саунд-дизайн пісаць. Путенька на гітарцы і ўсё. My instruction, pick up the key, door is unlocked. Чо? Як зачинить? Так. Праз які райд? Чому гульня падобна на Postal 2, я не веду. Ага, ось. Можа, аўтар распрацоўшчык, ён быў у захапленні ад Postal 2 і зрабіў накшталт гэтых далей. Гульню падобную. 7-8. Гуль не разумею логіцы тут. Можа трэба нататкі гэтыя шукаць. Всё? Уся гульня? Professional 100%. А, так ось. Гэта тое, што я ожидаў пабачыць, акрамя гэтага, што мы тут Vux Dinner.
Так, girl, hi, hello. Дівчина, hello. Як тут hi, чо? Чо? Яку натискати на Enter? На миш... А, ось тут варіанти отказу. Hello. My name is Rachel, what is your? Все, у нас дейтинг пішов. Дейтинг пішов. Кальово, я Брайан, і гэта я написал на сайце. Ну, гэта мне написано так на сайце, между гэтым. І маё сапраўднае імя я Брайан. Ну, так мы журта... Тут два ж гэтых. Ён кажа, што гэта было на гэтым, на дэйтингу было напісана, ты нават не ведаеш, каму ты ідзеш на спатканне. Ну, зразумела, што мы можам адветіць? Ну, мабыць, у не спатканняў вельмі шмат, а ўсё пападаюцца гэтыя не вельмі прывабныя мужчыны. Pretty name, I'm Brain. Давайте, может, другой вариант будет более politely. Дякуй, что ты робишь для життя свайго, на жыццё, чым ты зарабляеш. Я актор, а ты... Ну, то я все раблю, ты ведаеш выжывач. Ну, давайте другие, что мы выживаем. О, тут павінна быць штосьці. Ну, добра, я актор. Ой, гэта вельмі цікава. Какие-нибудь недавние гэтыя ролі, так, ты рабіў, так, мой main character быў тупым хоррор-муви about zombies in hotel. Такие фановый, так. У нас только один тут вариант. Добро. Я не думаю, что я глядела гэты. Ён не дрэнны, але трохі гуфі. Давайте гуфі другі. Мы тут трохі пагутарылі, і тут sometime later пайшоў нам. І што? Мы так, What about the mansion? Mansion, гэта што? Гэта падзямелье якоісь mansion, так? Нават не буду зараз пробаваць пераводзіць. Так, які mansion? Ты забыўся, мы говорили об этом только 10 минут тому. Моя фамильная Manor of Outskirts. Что это? Чекайте. Цікаво. Ой, а что это? Чому? Сямейны маёнтак на ўскрайні, так, зразумела. Сорі. Там будзе якая-то вечарына, і гэта фамільная традыцыя. Паці, якога накшталту паці? Ну, як звычайная паці, дзе людзі выпіваюць, вучыць музыка і напой, так? Я вывучаю беларускую мову. Ты красава, ты прыгажун, ты малодчык. Я нават спрабую вывучаць беларускую мову праз эти ось гульні. Оце які iPhone, у мяне 14. А у меня нават не iPhone, у меня звычайны Android по телефону. Вось. Я бомж. Of course, так, я паці до его на тукам візьмі, ты хочешь со мной пайсці, конечно. Я не могу, тому что я штосьці памятаю, я трэба зрабіць штосьці важное той ночью. Можа, of course. Давайте, може, of course зробім. Добра, я тады позову таксі. Но вы ніколі не рабіце на гэта на першым спатканні, што калі вас дзяўчына клічыць на вечарыну і нейкім, можа, жахлівым
скончыцца. Ці Samsung? Не, у меня Xiaomi. Звычайно так. Alright, I'm paying for the dentist. Так, мы такія яшчэ галантны, мы яшчэ за дзяўчыну заплацілі, так мы нічога нават і не з'елі, так? Пронеслася на машыне, кудысьці крочым якийсь фамільны мэншн. Хейдингер, Haunted Room, Haunted in Coming Soon Teaser 1 October. New Crime Core. Так, гэта яны тут... Што гэта? Рэкламу так усунулі? Гэта перабівачкі между гэтымі. Цікава они тут зрабілі, конечно. Так. Try to make it look real, we are running out of budget. Few runners coming from the left. Что? Ой, что? Они пачалі хутчэй рухацца. А у Польши продается Xiaomi? Не, я уже набывал себе телефон 10 5 гадоў таму у Беларусі. Калісьці, ці 6 гадоў даму, я уже не памятаю. Тут зачынена часць. Чамусьці зачынена. А, вось. Гуляў у Blockshot Roulette, гэта гульня ад эстонца. Я не гуляў, я бачу, што Blockshot Roulette прикольна, прышпільна. Мне здаецца, там на кшталт жанру шмат пачалі што рабіць з гэтым. Дзе патрэбна глядзець на верагоднасці, здзейсніваць всякія прадметы, якія рэчы, якія тебе даюць і гэтак далей. Так, патрэбна. Не. А чаму ты гэта? Не разумею, як гэта працуе. Типа, можа ёсць камбінацыя якаясь? Это не тая камбінацыя, якая патрэбна. Можа апошні трэба прыпусціць. Алло. Не разумею. Можа першы прапусціць? Ну ось. Знайшлі камбіну. Так. Haunted Room in Haunted Hotel. Follow Rachel. Rachel. Ну куди ти крочиш? Куди ти мене ведеш? Каб ми з тобою усялякі таємніші тайни розгадували ті куди. Ну тут у нас что у нас? Тут у нас Halloween. Какие тыковки тут, глядите. Так очинилися навіть тут брамы гэтыя. Там чомусь римскими все написано. Слухаю навіну, что робят дубляж мультфильма «Неохотники». Ой, не слухаю. Про что он? Я бачу, что там збиралися якісь агучваць штосьці на кшталт Voice Machine быў, или як-то называўся, а ўжо зараз выйшаў магутная девятка, ці як так завецца. О, тут якісь нават у касцюмчыках мужчыны. А чаму яны когда там на заднім гэтым плане рухаюцца, не зразумела. Так будзе яны ўжо скончваюць гэту вечарыну.
Rachel went to prepare something. She'll be here any minute now. Так, ну Рейчел, яна пайшла, мне здаецца, апранацца у вопратку у платці, можа якой. Пра звярэй грабіцелі, які потым становяцца добрымі, пра звярэй грабіцелей. Там сюжэт офігенны, трэба паглядзець, нягоднікі. Чакайце. Ладно, потым я, можа, пагляджу, калі я не забудуся. Можа, мне напішы ў гэтым тэлеграме назву. When prepare something, she will be here in the minute. Я бы хацеў яе пабачыць. Так, у меня все добре, дядь. It's the best wine we have here. Но мы ніколі не п'ем якісь-то напоі, як толькі прыйшлі ў незнаёмае месца. I know. I will leave you to it now. Anything you need, I'll be around. Добра, дзякуй. Бутлер. Ці батлер. Так, чамусьці мужчыны з пудрай на твары. Ой, чамусьці мне тут дваіцца. Я ўжо выпіў гэтага віна, так? Всё, зараз маю дубку будуць браць. Всё, понеслось. Гэта верталёты пайшлі. Сапраўдна, ты прыйшоў на месца, і тебя уже распранули, дали тебе выпить вина и подвесили як Иисуса. Что это такое? Это что? Это 18+, не глядите. Чему? Так, это антракты паміж актами, так? Зрозуміло. Спрабуйте зрабіць гэта рэальным. У нас закончыўся гэты баджэт, так? Не разумела, пра што яны кажуць, пра тое, што яны пра шутінг сам, пра вось гэта. Идем праз в окно. Так, мы скукнули в окно. Well, where is he? I don't know. He was there a few moments ago. Why didn't you watch him? What is wrong with you? I told you we should tie him up. You're just lazy. Come here, you. Wait, I think I hear something. Bring in the chosen one. Well, he's not surviving this one. Мы были на вечеринях, это не нас нават закололи, добро. Ну, прошпил. I can see you, fool. Так, я это был обно... Меня знайшли, так? А як тут мешко меня не знайшли, что робить? Sneak to the door, так, сходим. Find the key. Щоб я ведаў, дзе які. Ну, это прышпільная вечарына, а калі штосьці будзеце падобна рабіць, вы мяне пазавіце, паклічце мяне. Я буду рады паглядзець, як вы будзеце... Можа, гэта цалкам гэты жаніх? Гэта была гэта прыватны дэнс якісь. Што рабіць? Дзе знайсці мне ключ? Звычайна ключ дзесьці... У батлера, не? Ці не можа быць ён у батлера? Так, щось і гарыць тут.
Так, я у кожную дзірку пагрукаўся. Ну, можа быць, у кагосьці з гэтых з госцікаў. I can see you, fool. Я тебя побачыў, дурачочек. Ты... Так, I can see you, fool. так я не ведаю, куды грукацца можна, ці не можна. Сатаністы прабудзіліся. Хто іх ведае, ці можа хто не сатаністы, а звычайныя звычайныя людзі гэтыя. Можа у кагосьці з іх ёсць ключ. Найдзіце ключ. Но па логіцы я кажу, што ключ павінен быць дзесьці не так далёка. Crunch the door именно на Ctrl чамусьці это написали, але ж я так сышоў. Блин, я не ведаю, где ключ. Зараз будут гэты кожныя пікселі грукацца. Ну добры культысты, можа быць так. Добрыя культысты, яны ось, глядзіце ключ, все знайшоў. Оп. Sneak to the door. Заходим, все, зашли. Так, хтось бяжыць до нас. Жах які. А мы ў любым выпадку бы так не сышлі, гэта так скрыптавана было. І што мы апрануліся у лесе, дзе і што быў сажжоны гэты дом, памесце гэта. Learn to forget. Вучыся, каб што, забываць. Unmasked. Облічаны. Game by Walktropчик. Ну, трохі не зразумела, але ж каротенькая такая вось добрая гульня. Так, я гляджу ноччу. Што глядзіш? Стрым, можа? Жахлівы, не? Спецыяльныя падзякі. Деспату Владимиру Бенджаміну і Хевіну Гендингеру. Спадаюсь, што нармалёва буду спаць. Ну, здаецца, ты, у якім узросце ты гэта глядзіш? Калі ты малады, тады, можа, канешне, будзе гэта праблема. Калі ты ўжо стары, як я, таму ўжо ніякія, мне здаецца, жахасцікі не перашкаджаюць зрабіць гэтага храпака. Гэта дэма-версія была, яна была падпісана як дэма-версія, але ж гульня, мне здаецца, вельмі недоўга, не трэба чакаць. Хоць прагуляю. Мне 17 гадоў. Вось, я можа трохі гэта яшчэ паўплываць калі гэта будзе сапраўды, можа, якаясь флэшна жахлівая гульня, але не ведаю. Вось. Так, вярніце мяне да галоўнага экрану. Ці тут няма гэтага выйсці там. Магу, мэй меню. Добра, ось такая была гульня. Давайте паглядзім, што далей. Зараз я колас дайду. Will Inch. Глядзіць на кола. Зараз будзем спініць. Працуе?
Наступны будзе што у нас? За 2 гадзіны што мы паспеем паглядзець? Nine Clerk. Начны клерк. Дун. Дун на меня дун. Нагрэла. Дэпутаты палаты прадстаўнікоў прапанавалі спяваць другую частку гімна Беларусі на рускай мове, каб падкрэсліць роўна статус беларускай мовы ў краіне. Прапанова ўжо аформлена ў выглядзе калектыўнага ліста ад групы парламентарыяў. Ну, што я магу распавесці? Не надта лагічна, але ж гэта прымаюць гэты парламентарый, які быў адобраны на родам, так ці не? Мне здаецца, калі людзі жывуць у Беларусі, то гімн павінен быць на беларускай мове. Лукашок official. Танчкі, де ты заварваўся зноў з нагі за палітычнымі тэмамі, так? Якія баляць і трэба абмяркоўваць такім чынам. Так. 1, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Я начны клерк быў, так? Трэба яго прыбраць, чакаць. Не забыўся начны клерк. Мы гэта прыбярэм. Сталося 7. Зараз. Вось. Тады зараз будзем глядзець наступную. Начны клерк. Так, спадзяюся, што там вірусаў няма ніякіх. Мы гатовы віруснюку. Так, пайшло спампавацца. Як цябе шифтануць санмаст на начнога клерка? Все, павінна вам быць бачна. Я зараз гэты анмаск зачыню. Глядзім. Night Clerk. 23:48 хатка. Ці дом. Як у вас гэта глядзіцца? На увесь гэты... Ну, здаецца, на увесь, так. Добра, я... Так, меня звольнілі панядзелак, я все запакаў свае рэчы і канешне, ніхто да мяне не звярнуўся. Я быў высланы як 20 applications, што, канешне, нічого няма па тэлевізору, нічого, just rerun stuff 100 times perfect. І бачыў на тыя ж самыя праграмы некалькі тысяч разоў. Я прадаў сваю машыну, каб трымаць гэты доўг акрамя месяцу. І ведаеце, што мне трэба больш не клапаціцца негатыўна. Можа, мне пазвоняць сёння ноччу. Я ўжо ад холаду спакутаваю, і там я піцу, здаецца, вызву. Так, я не хутка да гэтага паспеў прачэсці, але сэнс дзесьці быў такі. Тут есть два варианта. Либо калі я читаю напрост тэкст і потым магу вам распавядаць, ці... Ой, так это ж звычайна там, здаецца, знаёмая гэта лакацыя дзесьці была. Што шуміць? Это ж гульнях шуміць, так, каб усё дождь якішся лье. Будем спадзявацца, што так. Так, цёмна. Цёмна, гэтую ось уже хату, мне здаецца, мы калісьці ўжо бачылі, так, інтэракт. І мы ядзім піцу. Ці можа быць, нават я і глядзеў летсплей гэтай гульні. Калісьці, даўно. Чамусьці на HBO яна была такім предапошнім. Hey, it's Jamie. I'm the manager at the local corner store music on 8th. I wasn't gonna call, but we're short-staffed.
Так, я Джеймі, я менеджер локального Cornerstone Music на 8-й вулиці. Мне треба було б телефонувати, але ми немного перешорт-стаффет. Ну, шукаємо, хто може нас, ну, то есть, вийти на працю хутка, так? Our last employee quit suddenly after he saw something. Anyways, I looked at your application and Так, я гляну, якийсь попередній працівник, він як-то швидко сійшов після того, як щось побачив. В будь-якому випадку я бачу твоє резюме і hire you if you want. ми можемо тебе захайрити, коли ти хочеш. Жадаєш, так? Вийти на працю. Oh, when do you need me? Sure, I will take. Great. Stop by in 10 minutes, and there'll be a note explaining everything on the counter. Чого? Чому так? Гэта... Ой, чекайте, дайте я себе трохи приберу гук. А калі спанпаваў гэтай гульні, гэта не былі гульні за увесь час? Мне цікава. 23:53, бас-стоп. Але я такого не памятаю. Добре. Спадзявацца, што гэта тыя гульні, які я бачу як лісці в сваім жыцці. Так, бас-стоп. Чакаем. Ну, калі тебе тэлефануюць і кажуць, каб ты з кім спілкаваўся незнаёмым, гэтага не рабіце. Трэба, можа, пачакаць, калі гэта будзе у дзень схадзіць там, каб дазнацца да ўсяго гэтага і пачаць працаваць. Quiet night, ain't it? Так, ціхая ночка, не правда ли? Так, я полагаю, что все уже дома. This neighborhood is quiet. No one really likes to party on a Friday night. Strange. Так, у меня будет дзень народжання у 22 сакавіка, но гэта яшчэ чакаць паўгады, так? Ну, будем чакаць. Neighborhood is quiet. Суседзі яны ціхія, ніхто не робіць паці у пятнічную ноч, гэта странна. Добре. So, where you headed? Добре, а куди ви крочили? Першая ноч на працы, starting to shift to work. Першая ноч на працы. A fresh start. 4 месяца. Looks like the guy before you didn't pan out. Так, пачаць усё з чыстага гэтага ліста і выглядае так, каб бусці хлопец, які не пен аут, не веду, пен. Пен. First nights are funny. You get to learn all the faces before they learn yours. Так, ну кажа, што ноч яна смешная, і ты ўсё пабачыш сваім тварам, свайго першага гэтага з першай асобы, і до таго моменту, пакуль яны тебе не дазнаюцца пра цябе. Добра, пайшлі, пакрочылі. Сышоў, но гэта не той мужчына, які нам патрэбны, так, які нас пазваў на гэтую працу. Чакаем, зараз будзе скрэм, не? Не будзе аўтобус, дзе не будзе кіроўца. Зусім не жахліва і не странна. Cornerstone Music, так. Пайшлі глядзець.
Let's get going что in the store. Чому тут частка тексту не показалася, але я не ведаю. Але хоррор не страшны. Ну, гэта не страшны хоррор, но просто бадзяемся у піксельным трохі арце. Што адбываецца, чаму? Ну гэта мюзік, вось. Read the note on the corner. Тут ёсць гітаркі, ёсць гэтыя дэкарацыі да Хэллоуіна, ёсць барабаны. Вось Silent Hill вельмі страшная гульня. Ну, верагодна, што так і ёсць. Так, які ноут? Октобер 12 1994 года. Так, дзякуй, што взялі, паднялі гэты званок раней. Мне трэба хтосьці, хто мог бы адразу пасля узяць гэта ўсё пад кантроль пасля таго, што як уж сышоў наш апошні працаўнік. Вось твае задачы, які тебе патрэбна зрабіць. Sweep the dirt off the floor, памый гэты брудоту на падлоге, пад настрой гітары на заўтра, возьми гэты трэш, так, смецце выкінь. Гэта ўсё на сённяшнюю ноч. Для цябе ж патрэбуецца больш задач, я тебе патэлефаную на тэлефоне кампаніі. Таксама не забудьцеся, што некаторыя гэтыя нашы кліенты, яны прыходзяць таксама. Дапамажы ім з задачамі вышэй. Ну, з аналонг, калі ты будзеш рабіць гэтыя задачы, якія я тебе напісаў. Дзякуй, што быў The Night Clerk, Джеймі. Тут ты быў начным клеркам. Прышпільна. Пачакаць кастамера таска. Там, надаецца, чамусьці буква Т не зайшла. Вось прыйшоў першы кастамер, прыбег. Гутары з кастамер. І так, Poppy Playtime. Жахлівая, хаця Silent Hill ремейк другі не страшны. Ну... Добре, що не страшны. Надаецца, зараз гульні страшнымі нават ужо цяжка зрабіць. LMB to talk. Evening. You new here? Так, вечарочка, ты знову тут. Так, я перш ноч. Place grows on you. Так, не спала. Не турбуйся, гэта месца вырасціць на цябе, каб што бы гэта не азначала. Any records left? Shelves look a bit thin tonight. Так, якісь запісы засталіся. Магазіны зараз яны схуднелі, так, гэтай ноччу. Shipment late, I'm guessing. Не дает. Figures. Seems like stuff vanishes here sometimes. Угу. All right. Well, I'll stop by in the morning. See you then. Так, ну он прыйдзе заўтра, думаю, што у нас нічога не засталася на рэкорд. Так, такер. You'll know who soon enough. Ты даведаешься, хто прыйдзе дастаткова? Не ведаю, што прыйдзе дастаткова. What the fuck был разрейдинг в Вісепаті of 9. Усім віталочки рейдерам. Ну шо, як там ви поразносили усіх у Ark Raiders ці і що адбылося там? Побадзяліся, хоць насалоду атрымалі. А мы так, пікселі. Пікселі мае любімыя. Сёння вабім хоррорны стрым, глядзім, чытаем якісь-то жахасцікі і крынжуем з піксельнага арту.
Вітанчики фродшот. Вітанчики усім. Кому подобається, заставайтеся. Будемо зараз так само, ну, зараз будемо глядіти. Так, thanks you all have this soon enough. Добре. Це наш ночний shift. Як звичайно, ми після праці працюємо десь ще у гульнях. Ось беремо, наприклад, працюємо у музичній крамі. Grab the broom, sweep 5. Так, broom, мені здається, це, я не ведаю, кусок тканини, так? Лоба. Ось, ці гэта ось брум. Это напольная, это шваброўка, не? Як тебе подобрать-то? Оп. О. Все, одну прибрали. Вітаю. Так, тут ось ми так само. Спина болить. Яшчэ. То, где яшчэ набрудзіў. Не ходите по мокрому. Ці нашпунькаў. Так всем выйсці из сумрака гэтага, не? Трэба за сабой дзверы зачыняць. 3, ось яшчэ 4, 5. Так. Пайшлі ўзаемныя гэтыя ласкі у нас у чаце. Так, wait for customer. Так, мы прыбралі падлогу. Ідзе кастмер, чамусьці ён выглядае. Ну гэта можа дзед там уж. Так, пахне як гэта заўсёды было, як пыль, не даст гэта пыль, ці як там, бумага і стары пластик, так. Что-нибудь шукаете? У нас есть гитары и барабаны. Что вам подобается? Гэта месца трохі ціхае, чым калісьці яно было. Так. Я думаю, што гэта праз ноч. Так, ноч робіць гэтыя рэчы трохі другімі. Ты чуў пра цела пад рэкам? Што гэта? Не чуў. Так, якийсь-то суспект, ён жыве ўначы. Ён прыходзіць праз часы і кагосьці шукае, так. Jamie still work here. Здесь так, што... Так, ён менеджер. Ён званіў яму. Трымаць святло ў гэтым месцы, каб чтобы зрабіць выгляд, што ты яшчэ працуеш. Што? Culprit can see better in the dark. Хто ведае, што такое culprit? Culprit, цікава. Злодзей, так? Абвінавачаны. Ага. Гэты... Хто крадзе, бачыў ночы лепей, так?
Так, хтось тэлефануе. Будзе група, дзе можна з падпісчыкамі размаўляцца на розныя тэмы. Ага, зразумела. Давайте адчыняць. Хей, How's the shift going? это звоніць нас менеджер. Якийсь чел приходив і спитував об Body by the Tracks. What? Who told you that? Look, don't start digging into that crap, alright? You were there to work, not gossip. Just finish your task. Ну, відомо. Don't tell me what I should know about my own store. I hired you to keep things clean, not to chase rumors. Body in the Tracks, мабуть, якісь забойства тут якісь робить. Just tune the guitars, sweep up, take out the trash. I'll handle the rest. Но праца не гэта не пыльная, Let's так? get into your head like they did to the last guy. Добра. Не бяры да галавы, так ён кажа. Tune the guitar. Давайте паспрабуем. Як тут затюнить гітары без метраномаў, без тюнера, што рабіць? ЛБ. Так, затюнілі одну гітару. Скрэм будзе сёння? Так, найс. По геймдизайну я бы скрэм зрабіў на трэцяй гітары, но не на апошняй. Нема скрэма. Тюн за гітар, прыйшла якаясь дзяўчына. Гэта кастомер наш, так? Hi, sorry. Can I stay in here for a minute? I think my ex is following me. Так, это якась новая схема разматывания на бабло ці на гроши. Yes, of course, everything all right. I think so. Just didn't want to be out there. Так не хоче дзяўчына быць там, тому что ее экс, так, бойфренд, добра. I think I lost him. He's acting crazy, threatening to kill me because I dumped him. Так, каже про якісь речі, де її гвалтують її бивший, так. Попередній, can you call the police? This is calling the police. Перший If I варіант. report him, he'll know I said something. He always finds out. Then it's just worse. Угу. Так стало, Sorry Hmm? about the body by the tracks. They showed a picture of the suspect, and it looked exactly like him. яка гісторыя, гэта аб целах by the tracks. Яны показвалі якийсь так малюнок, ці не малюнок, ці фото гэтага звінавальчніка, так, аспекта, який выглядае як ён. Это твой бойфренд? I don't know. Only saw a glimpse. Глімпс. Глімпсе. Гэта мельканне. Мельканне... ну добра. Your boss, Jamie, right? He was on the news too once. Так, Джемі був у новинах, так само. Just an interview. Said the guy on night saw something. Ну так він так само казав по Anyway, телефоні. I'm sorry. I didn't mean to bother you. Так, ти можеш остатися тут на якийсь час, или ожидаєш, я позвоню Джемі для тебе? No, no, please don't. I should probably leave now. Have a good night. Так, ти так само будь... Safety is funny. Sometimes it's only just an idea.
Зрозуміло. Так, сышла якась подозрона странная дзяўчына, а мы можем выйсці? Тут нават ужо фок сабраўся якийсь таемны міст. Давайте, можа быць, тады прыбярэмся. Выкінем гэтае смецце, якое нас запытаў наш босс. Так, ты хто? Чаму сышоў? Так, хто гэта быў? Што за ад? Што за hell? What the fuck? Так, я яшчэ трэш бачу тут. Смецце. Ось там яшчэ. Так, ну... ну гэта мы сейчас тры гэтыя... Тры пакеты, так, с собой носим. Ты вы шо? Можно было по одному их выкидывать. Так, выйти с Corner Music. Все, мы подпрацавали. Такая ось у нас праца. Мне здаецца, прышпільная, абы толькі з сабой таскаць якісь, не ведаю, ган ці перцовый баллончик. 0,42. Лес. А чаму лес? Мы не можем, як нормальные люди, пайсці домой. Окей, я амаль што дома. Божухна. Гэта смена была з чымсьці. І нават не палавіну дрэннай. Трэба знайсці себе другую працу. Ты дурны. Трэба напрост браць месца, дзе ты можаш бяспечна добрацца да працы і сысцісь ею, так? Так не трэба праходить праз лес, праз гэты, пра парк валуноў і так далей. Здаецца, што тут хтосьці саступіўся, не? Чамусьці так шмат крыві. А што, я не магу прайсці далей? Кагосьці нават тапаром кагосьці забілі. І гэтай патэльнай. Jesus Christ, не можа быць, што гэта рэальна, так што не трэба прайсці і адсюль выбірацца зараз жа. Так, space to continue. Так, оба-на. А ты, мне здаецца, той, хто падыходзіў мне да прыпынку, так? Ёпта. Так, ён ведаў, што я гэтым шляхом пайду дадому. Ты мяне што, забіць таксама жадаеш? Kill them, you bastard, what did you do? Так, я што зрабіў? Прыбраўся, так, такім чынам. Тое, што мне сказала зрабіць Джеймі, навучыў мяне убіраць падлогу, так? Так... Тебя зволілі то, што ты дурны, і ці ты псіхічны, тому што... Чому ти збіг? Ти думаєш, поліція буде... Ой, пайшла гэта жудасная музыка. Run away from the scene. Што мне паліцыя зараз спаймае і скажа, што гэта я забіваў? Так я ж нічого не рабіў. Так, Лебовскі нас подставили. Гэта быў такі план. Я спрабаваў сябе все аб'ясніць
аб'ясніцца так чужым, але гэта не мала некага вызначэння. Мои словы падалі як для глухіх вушэй. Офіцеры slammed me against the back in the car. Накінулі мне гэтыя наручнікі, і нават яны secured me, забяспечылі. Я думаю, што я мог быць паслышаны voice. Так хутка я не чытаю на неродной мове, прабачце. Прамер Грэнд Гріме, ну, я не ведаю, можна было зрабіць, называется, інді больш хоррорным, больш, мне здаецца, якісь добавіць скрымакоў не хапіла. Просто такая вот гісторыя, але ж ніякіх там мішных тайнаў не было, не так далей. Але ж якасна, мне здаецца, мне ўсё спадабалася іменно гучка, што была тут. Гилфорд Итан Виттерс. Билли Алиш с Джейми Роджерс. Music by Grant Trimmy and the Real Swims. Так я пробачить не могу проскипать. И специальная подяка Кейси он, кто и plays this. Так. Better word for your jail. Что-то там было. Так знову хутка это все отбылось. Добра, гэта быў Найт Клерк, прышпільная гульня у якойсь-то... Ну, яна, мне здаецца, якасна зроблена, амаль што праз тое, што нават тут наладаў ніякіх не было. Добра, давайте глядзець, што ў нас будзе далей. Будзем круціць гэтае кола. Інтэракт на все гэтыя шосткія гульні. Пагналі. Тиндаган демо. Так, бог рандома все ж таки пожидал, что мы погуляли у Тиндаган демо. Давайте приберем, зараз будем шукать. Так, иконки нема. Так, нормалёвы інді-гульні, ну... Нават і здзіўна. Дзіўна, што нам так пашанцавала сёння, і ні адна не гульня не выглядае як garbage collector. Так, я запусціў гульню. Буду спадзявацца, што яна спрацуе, што гэта мы не зладзілі гэты івент. Так, а не запусцілася. Зараз трэба будзе свічнуцца. Шифтануться, так. Ханден демо. Так, павінна быць вам зараз бачна, а я зараз прабяру ту гульню і паглядзім. Тиндахан Габин Ленген эпизод 1 by Иакон. Там по сеттингам у вас там добра ўсё? Чекайте, 1920, як это выглядае? Нормуль выглядае, давайте поглядим. Калі полос не будет чорных. Тудыма-сюдыма. Так, я никогда не намерался открыть моего деда старую краму, але яна... Почему яно? Так, нема зям'і, нема зберажэнняў, нема магазину. Яна сышла like Jonathan Burley Forans, что там. Я прыйшоў за апошнія тыдні, у меня есть проблемы с тем, что я сплю. Гэта хутка гэтае месца яно як-то захапілі дэманы. Ну не зараз, всё, я не паспяваю кантэкст улавіць, таму што вельмі хутка пранесліся гэтыя словы до таго да месяца, як гэта ўсё мы сюда прыехал, тут гэта плейс, як это прыняло значэнне. Мы нічога сабе, мы на байке зараз Travel Grandma's All Store. Ну Грэма гэта бабуля.
Гэта буль-буль. То вот трафік. Так, это там, дзе моя гэта гісторыя пачынаецца. Ну, калі у вас ёсць мотобайк, гэта дадае вам якусь большую мабільнасць, але ж я не распавёў бы, што гэта вам дазваляе пробкі абыходзіць. Так, а што Сейджбро пісаў? Тут нармалёвая гульня, цікава, па гэтай гульні дадуць беларускую мову? Я не ведаю, мне здаецца, шмат трэба, каб людзей, каб дадавалі кожны і ў беларускую мову, трэба сваім, здаецца, гульні пісаць і дадаваць беларускую мову як адзіную мову ці адну з асноўных. Так, я прыйшоў да крамы. Так, тут наадварот, з sensitivity якаясь-то праблема. Inplay. Left to right. Може на 10 прийсти. Чи як було? На 5? Так, може. Head Bob. Head. Я не видел, что такое Bob. Так, стало лепей, но не зовсім. Можна, мне здається, на 15, може. Во. Так лепей. Гэта наш байк. Так, мы дзесьці ў джанглі працуем і дзесьці ў джанглі жывем. Калі не спаць, то через 5 гадоў мозг уменьшыцца вдвое. Это цікавы факт ад Алексеевича Бро. Калі не спаць через 5 гадоў. Калі 5 гадоў не спаць запар. Так. Ну, то есть якась дрэнь. Ці гэта Far Cry-ны гэты вайбы тут. Першыя ці другія. Каб я ведаю, що куди ісці. Ну тут небачная сцяна. Може десь у лесе. Так, я не сюди. Щось я не побачив, де гэты стор. Некалі так працягваць і рэдка спаць, то так. Можа гэта стор наш. Food warning. Гэта такая рэкляма гэтага стора. Тут, ну вось, то дорог, як коук, толькі дорог. А як тут зайсці да вас? Можа крама якаясь ось гэтым... ну, а як тут зайсці? Вось. Чаму не пазначылі, што брамы патрэбна быць іншага колеру? Вакенца. Фу, што гэта? Там хтосьці не ўбіраўся ўжо 100 гадоў. Клінам за трэш. Як гэта зрабіць? Трэба ўзяць моб, чтобы гэта падчысціць. Такі у нас стор. У нас стор гэта 4 сцяны і гэтак далей. А дзе мы? О, тут прышпільныя, зато гэтыя новыя. Новы эквіпмент. Новыя прылады для того, каб ладзіць борку, так? У меня в Инстаграме з'явіліся факты. Добре. Не тут drop this item first, а не тут drop як. Ось гэта трэба можна яшчэ памыць пакуль падлогу. Каб не смярдзела тут. Кожны дзень амаль чытаю, но гэта ты малайчына. Працягвай далей так рабіць. Трэба быць начытаным хлопцам. Як тут дроп? На Q. А як трэш тады? Моб можа быць гэта вядзерце якоюсь? Ці што яшчэ тут ёсць? Браш. Браш, мне здаецца, звычайна гэты. Як смецце выкінуць? Вось трэба трымаць.
А дзе дампстер? Дзе гэты дампстер? Cross the street. In the dumpster, cross the street. Добра. Вось гэты, вось он. Так, потрапілі. Ну, файно тут, мне здаецца, такі дрыфт зроблены. Зараз мы тут все бярем, і у нас будзе чысціня і добры пах, і к нам будуць прыходзіць наши любимыя гэтыя кліенты. Наши покупнікі. Собака твар не заляцеў. Фудворд, здаецца, тут можа быць затоўпы, так? Якімсь-то чынам. Ці мы жывем каля акіяну, ці мора якогось. Ці, можа, рэчка якась буйная. Дзе мы яшчэ як-то не падмыем падлогу, не выкінем гэта наше смецце, як у гульне, інді-гульне пра хоррор-гульнях, так? Joseph Yenko for майор. Селісія Сота for консілер. Конклер. Ну, мне здаецца, гэта аішны, нет? Гэта зроблено. Элен Рейс for сенатор. Трэба галасаваць. Калі будзеце ў гэтым месцы, вы ведаеце, за каго мы павінны галасаваць. Так, ну, патрэбен. Всё. Так, што яшчэ мы тут? Там яшчэ он ёсць. Ну, гэці хорроры не страшныя, якія страшныя табе? Гэты хорроры не супер жахлівыя. Гэта просто нам пакуль мы не ўсё паглядзелі. Калі бачыш на падлоге такі срач, гэта амаль што сапраўдны хоррор. I need to get them more clean this, што ты ад мяне жадаеш? Можа тут вось гэта яшчэ клінуць? Мне трэба вось гэтая шчотачка. Напэўна, Silent Hill. Мабыць, Silent Hill. Калісьці было жахліва гуляць у Silent Hill, а я не ведаю, вось у маім узросце ці будзе жахліва ці не. Спадзяюсь, што не. Для мяне жахлівая гульня была, мне здаецца, Resident Evil 6 ці 5, я не памятаю дакладна, дзе была пра сям'ю, якая вось там было, мне здаецца, штосьці такое жахлівае. Потому что там былі вельмі файныя скрымеры разбітыя і цягучая гэтая атмасфера. Finally finished clean the store, трэба пакласці гэтую. Прошу. Это ў 7-й частцы, так? Добра, буду ведаць. А 8-я пра Village мне надта не вельмі спадабалася, але яна тоже была таксама атмасферная. Так, хай праветрываецца на перадзеле, тут назмажылі. Хай паветра свежае, но зайдзе ў наш пакойчык. Што трэба далей рабіць? Няма электрычнасці. А ёсць тут, здаецца, трэба была яшчэ такая вялікая ружбоўка вісець, каб ужо дакладна, хто бы хтосьці нам увечары прыйшоў, мы ему ў галаву сразу стрэлілі. Моя частка, так. Які ў нас зараз справы? Так, я заказаў гэтыя рэчы на заўтра, там, якія я магу пачаць прадаваць сваім кліентам, добра. Але ж зараз мне трэба адпачыць, гэта быў цяжкі дзень, так?
выматываючы. Куды пойдзем адпачываць? Можа, як мы адпачываем увогуле? Глядзім трэцім зрокам на наш гэтае месца, так, такім чынам. Вось. Прыбраліся, у нас крама на 140. Бог рандома сёння нам как-то добрыя гульні пакуль у чарзе выдае. Мне так падабаецца. Но по верагоднасці, по тэорыі верагоднасці, такім чынам, што если першая палова была добрая, то астатняя палова будзе не занадта так якасная, але можа быць усе якасныя. Так, после таго, как я прабраўся ў сторыі, я памовал свой весь гэты эквіпмент звонку. І вось што здарылася гэтай першай ночью. Чорт, пайшла гэтая жудасная частка. Так, а дзе мы гэта апануліся? Ну тут ужо... Тут нават цывільнае гэтае месца, тут нават ёсць гэтыя ліхтары стаяць. Не ў кожным горадзе гэтым могуць гэтым ганарыцца. Так, а куды мне ісці трэба? Так, можа быць уздоўж вуліцы? Так, вітаначкі рэйдерам, вітаначкі спадар Рэйван і ўсе, хто сёння маляваў, адпачываў, гутарыў, всех віншую з пятніцай. Сёння пятніца. Гэты танец пятнічнага вайбу трэба рабіць. Тая вы здолелі гэта ўсё адпачыць. Так, ну вось мы і да хорору дабраліся. Watch Potato сёння праз усіх стрымераў прайшоў, абы да хорораў не завітваць. Ой, страшна паказваць, Тэрхе, вітаю. У мяне субота. У кагосьці ўжо Watch Potato танчыць вместе з намі, і ён віншуе усіх, хто сёння пятніцу вабіць гэты вечар. Так, а куды мне патрэбна ісці? Я ўжо тут заблытаўся ў трох соснах. Ён казаў, што штосьці пачалося адбывацца, але я нічога не разумею. Мне трэба пайсці ў магазин. Ось, is getting dark while organizing my stuff. Мне трэба generator to get electricity. А дзе мне знайсці твой generator? Вітаю, так, добра. У нас есть, и у меня уже суббота. Чорт, я все ж забываюсь, что у вас там уже суббота, а мы все ж гэтым у мінулым яшчэ жывем. 15-й хорор такі себе, субота таксама. Ты ў Беларусі. Што парабіць адсталая Польшча? Та загніваючая. Чтобы гэта не азначала тут. Так, у нас тут вот так мы живем. Ось у нас такі вось сральничак, будете бачыць, мы такі вось вядзёрцы набираем гэтую водичку. Так мы мыемся і нават дубку подтираем вось такими вось, што гэта, мылом. Вось мыем адразу. Все, я вам распавёў, як гэта все у нас устроено тут. О, да. То есть заболеваете на выходны. Так. Дзе ён казаў гэты generator? Ну, трэба яго знайсці праз good thing slash. Ага. Ну я уже включыў generator, ой, flashlight. Дзе generator трэба знайсці? Не, ну вясковы прыбіральні это страшно. Но гэта не мы ж не в вёскі зараз працуем, мы працуем у горадзе, так што не трэба тут прыніжаць наш горад і да вёсцы. Так, што сёння спіна баліць, не ведаю. Вось ён тут. Лагічна, што ён тут дзесьці побач.
Мне трэба спачатку яго ўключыць, каб запуліць, так? Ну тут сапраўдныя рэчы, як выкарыстоўваць генератор. Так, pull start. Pull start. Turn, а дзе turn? Ось кнопачка. Так, газ трэба. Будзем бурыць зараз зямлю. Шукаць гэты газ. Дзе ў нас ёсць? Так, а дзе? А, ну тут у нас уже і дрог, і кока ёсць, і гэты наш калькулятор, і нататкі. А дзе мы трымаем? Фрыджу? Так, point of view. Калі пайшоў у дзеверскі туалет ноччу на вуліцу. Ой, гэта такі вайб, такі прыемны вайб, калі вы ідзеце ноччу у вясковы туалет, чуеце гэтыя ўсе гукі, гэтыя ўсе пахі, такая лепата. Вы сябе не уяўляеце. А калі нават узімку, калі яшчэ снег, іні, а у вас сральнік ён 20 метраў ад хаты, тады вообще. Пакуль ідзеце, жопа замерзла, дупа замерзла, зоркі там у небе все бачна, сиянне. Ну толькі што холодно. Так. Як з генератором павінна 10 павінен быць газ. Inside the store. Все, я с вами тут гутару, я забываюся, заблытваюсь, што мне падказвае гульня, дзе мне знайсці тыя рэчы. А дзе? Inside the store. Гэта store таксама. Ну што гэта вось? А, гэта газ. Нічога, мы газ прадаем. Так мы узляцім на паветра скоро. Всё пайшло. Я аднойчы выйшла ў прыбіральню, а там цёмная фігура, ды чорныя вочкі блішчаць. Вось ён. Вось ён сапраўдны дух. Выходзіш у прыбіральню, а там хтосьці цябе глядзіць з лесу, так? О, мне павязло, што 3 года назад мои бацькі зрабілі ванны пакой у вёскі. Ну, таксама мне як-то амаль што, не ведаю, можа 6-7 гадоў у доме таксама зрабілі. Пацук прама ў прыбіральні. Пацукі, мне даецца Рэйвен. Ну, гаспадар Рэйвен гэта можа ацаніць па-сапраўднаму. Так, прыйшла котка тут. Не ведаю, вам бачна ці не? Все, мы с коткой зараз сядзім. Вяртаюсь. Генератор завтра у нас, need to refill it. Я вже зарефілю, нет? Ці ще потрібно? Дыну іх ненамаляваных такі вялізны. Ну гэта вясковы, ён там, мне здаецца, харчуецца лепей, чым гарадскія. Чорная хорорная котка? Не, назвычайна. Звычайна тут сядзіць і просіць укусенькі. У меня амаль 1 гадзін ночы, так ще з братам адні дома. Мне вельмі падабалася з двоюродным братам заставацца адны дома. І мы тады сябе распавядалі якісь-то гісторыі, таму што тады тэлефонаў не было, і напрост гутарылі ўсю ноч. Ну, не всю ноч, мне здаецца, ну, так было. Так, ну у нас зараз ёсць святло, і ўсё стала меней жахлівым, так? The power back on, luckily the generator still works. А мы нават працуем у гэтым месцы і спім. Так, мне трэба падрыхтаваць гэтыя рэчы, каб пачаць заўтра іх прадаваць, так?
Так, get the phone to start the order. Гэта телефон. Delivery load, inventory. Што нам трэба? Delivery патэлефанаваць? Ніхто не будзе працаваць у гэты час ужо. Так, я потом давілася якісьці псіхічны званіце пасярод. Я слухам? Гэта што палякі рабілі? Есть мама. Так, request for delivery. Я вам адпраўляў гэты ліст са сваімі рэчамі. Так, добра, мадам. Мам, это мадам. Што это я тут? Мы нават дзяўчына, нават на байку, нічога сабе. І яны ўжо зараз скора амаль што прыедуць хутка, так? Дзякуй вялікі. Так, ну, амаль што за паўгадзіны прыйдуць. Так, трохі будзе даўжэй. Так. Дзякуй вялікі, всё, едуць з маімі гэтымі рэчамі сямі. Так, я магу прысесці. Так, што мы там пішам? Так, а потом даведалася, што ў вёсцы яміна з харчовымі адкідамі, яны адтуль харчуюцца. Ну вось, гэта наш сапраўдны пацукі такія, яны вось вырастаюць, мне здаецца, як сапраўдныя каты здаровыя. У каго было такое, што гуляў гульню вечарам, а скончым гульню пад раніцай і трэба ісці спаць? Ну, мне здаецца, калі ты быў малады, тады ў гэтым нічаму няма зашкварнага. Все так рабілі і робяць. А мы-то ведаем, што ты малодшы зараз за нас. Ехе, які хвост. Так. Ось тут мэры, тут нават вон там. Уже глядзіць мяне сваімі гэтымі вочкамі сверліць. Так, а як тут прысесці? Ці нас... Вот, такі сіт, такі шит я хацеў сказаць. Ну, халадос ёсць. Так, пагуляй штосьці па радіо, каб трохі расслабіцца, так, адпачыць. Так, ось спевы пад гітару будуць файны. Так, гэта дзятлік. Гэта жахлівае. Дзе гэта? Во, хай будзе. Сядзім пад абшагай. Гуляў Грэнні. Я глядзеў, я не гуляў. Мне такое не вельмі падабаецца, калі там за табой бягуць, ці за табой чэйнят. Але мне падабаецца глядзець, я глядзеў праходжанне. Аднойчы пачала граць у Crusader Kings 7 вечара, а скончыла 7 вечара наступнага дня. Вось гэта твіст. Так, fellow Barangays, сёння якийсь хуткі апдейт. We have received report of Barangay Hall. Якаясь жанчына маладая, она знікла, 15 ей год. Яна была ў белым гэтым адзенні, і яна пайшла да крамы і ніколі не вярнулася дадому. Жиза. Я калісьці ў Strongholder HD Stronghold Crusader гуляў, за які Рудзі гуляў. Вось я тады якімсь-то у леце нават там у запар шмат гуляў у гэту гульню. Так, калі ўжо пужаць будуць, а я не ведаю. Inform the Barangay to not immediately. Мне здаецца, Barangay гэта можа быць гэты палісмен якийсь, так і... Had gone missing, крама была адразу зачинена ці закинута, так?
А я чула, што якісь навіны, хтось жыве зараз у гэтай краме зноў. Так, яны кажуць пра нашу краму, што... А хто быў? Гэта бабуля, мне здаецца, так? Яна знікла. Так, што адбываецца? Dalagang babae din. Meron na pala nakatira doon. Kailan pa? Калі гэта адбылося, хто там жыве? Ilang daw? Это было ноччу, хтосьці званіць. Programa natin ngayon. Sino kaya itong ating maswerte tumawag? Hello? Sino po sila? Ano po ang pangalan nila? Так, хтосьці званіць ім на радыё. Илья какие-то звонить. Binabanan ngayon И он повесил regalo na ibibigay ng трубку, ating programa. и они не смогли ему подарунок дать, потому что он дозвонился до их. Bukas na lang natin ulit itutuloy ang programa ng Balitang Barangay FM. Так, thank you very much for listening. Ну, пакуль мы чулі і читали гэтыя все паведамленні... Чорт. Так, ну гэта я не чакаў. What happened, who is Илья? Кто из Аля? Мне называется так скример. Вот это был добрый скример, а вы не чакали. Так, было... Это, здаецца, скример, які быў самы лепшым скримерам за ўвесь час, пакуль я стрыміў гэтай хорар-гульні. Хто згубіў гэтую дзяўчыну, якая была ў белым, хто павінен быў сысці ў гэтую краму? Пытанне. А ці можам мы як-то тут парушыцца? Так, хтось... А не, я все ж таки радио хай будзе. Maybe it's in my delivery. Ці прыбярэм для атмасфернасці. Maybe it's my delivery, так. А як ты адчыніш? Так, все, пайшла гэтая загрузка. Я спужалася. Ну, я ўвогуле спужаўся. Мне ж... Я перадзёргнула тут. Трэба будзе потом глядзець у запісу, што там адбылося. Так, прыехаў наш гэты хлопец. Самые страшныя стрімеры гэта ў FNAF, но там таксама так жудасна. Ток делерыйменам, які прывадны хлопец і у сандалях. Але шотка і ён такі на спортику. Так, давайте. Так, мы прыйшлі, прывезлі тебе гэтыя твае рэчы, якія ты замаўляла. Дякую вам, а я их понесу у свою унутр, так. Я хотел бы вам так само расповести, мадам, что это. Так, я бачу якусь маленькую дзяўчыну, якая бегла сквозь уздоўж дороги, так. Так, а уж Potato як ўсё, ты яшчэ там яшчэ кліпы змог паспеў накляпаць на гэта. Вот толькі вось так. Нормальные кліпы трэба кліпаць, а вось не гэтыя вот жахастікі. Just now, так, Road. Мне цікава. Яна была апранута ў белую цукенку, яна выглядала так спалоханая, пакуль я бяжаў, так. Ну, выглядала не спалоханай, а жудасна якой. Керт. А я нават нікаго не бачыла. Хтосьці стучаўся раней, але дзвер была адчынена, но нікаго там не было. Навошта ты мне паказваеш такі жахлівы рэч свайго тэлефону, як планшет? Ну, тады мы не з глузду з'ехалі там, калі на фото гэта нам паказваеце. Anyway, так... Будь упэўнены, што ты зачыніла сваю дзвер, мадам, і твоё месца яно так далёка ад горада, таму будь вельмі пільнай. iPad mini, ну, здаецца, што так. Я хацеў распавесці, што нават у гульне, бачыце тут у якім стане, здаецца, у В'етнаме, ці где гэта, дзесьці, мне здаецца, у Малайзіі, можа быць, ці, конечно, каб нікаго не пакрыўць, я не ведаю, але ж тут, бачыце, нават мадам
да друг друга клічуць як пані, як спадар і гэтак далей. Так, ён пайшоў. Дзякуй вялікі за тое, што замовілі нашу гэтую дастаўку і гэтак далей. Што мы будзем зараз таскаць гэтыя нашы рэчы? У меня ёсць ліхтар. Так, I'm going inside, і гэта мне все палохае. Так, пайшліце ўнутр. А як тут? Мне тут трэба толькі гэтыя боксы прынясці, і я магу іх паказаць Store Tomorrow ўжо скласці, так? Draw кола. Так, draw кола гэта нам патрэбна. Бокс. Все, взяли, понеслі. Я спадзяюся, што нават зараз не будзе ніякага скрэмеру. Як тут? Bring the boxes inside. Куды іх пакласці? На Q, не так? На Q. Давайте яшчэ возьмем. Раней рабілі анімацыі на рускай мове. Хто ведае, такія краіны часта або былі каланізаваны, альбо знаходзіліся пад гегемоніяй. Як у В'етнаме, так? Каланізавалі, я ніхто не ведаю. Злучаныя Штаты, нават гісторыя вельмі дрэнная. Так, о, што запалілася тут. Таму і гэта ёсць там мадам, так? Дзесь якіх-то такія фільмы глядзеў, што там прыязджалі там еўрапейцы там свае. Хто быў у В'етнаме? Я не быў. Всё гатовае. Гэты час класціце спаць. Гэта была доўгая ноч, і я буду прадаваць гэтыя рэчы заўтра. Зачыняемся тады. Свет гэты прыбяраем, а не ведаю, трэба ли генератор выключаць, ён так шуміць. Як там трэба тут? Просто ліхтарыкі ісці і класці спаць. Ну, выдатна, мы выжылі. Thank you for playing the demo. О, так все, пагулялі ў дэма. Здаецца, адзін быў скрэм на всю гульню, але такі прывабны, такі кульны. Stay tuned, the full version will be released on Steam and itch.io. You can also donate on my itch.io page. Вось мне вельмі падабалася. Я б нават і грош закінуў бы на гэтую гульню, і будзем чакаць, здаецца, рэлізу. Трэба свою капілачку добрых гульняў пакласці, што пагуляць можа фул версію. А так, дэмка прышпільная, мне падабалася. І ўсё. А цяпер я не хапіла, так? Вы гэтым спытайце, не падшывал там. Я не падшывал, так, thank you so much again. Ну вось. Дэма вершу. Недрэнны хоррор. Вот, здаецца, бро падабалася, рэспектуля. Добра, так, што у нас па часам? Час у нас яшчэ час на, здаецца, на 25 хвілін застаўся. Так, зараз яшчэ раз гульняем у кола наша. Чакайце. І паглядзім наступны хоррор на itch.io, які у нас застаўся. Як тут кіраваць? Так, гэта Hide the Choice. Спадзяюся, я все прыбраў, якія мы ўжо паглядзелі. Давайте будзем кола гэта круціць. Пакуль 3 з 3 на сёння. Па невялічкім хоррор-гульням, па itch.io-скім Delivery Mystery. Hide the Choice адразу. Астатнія, можа, ці не папоўняцца, ці ўжо будуць на наступным тыдні. Так, Delivery Mystery тады, так, такім чынам, так, давайте глядзець, хто там, каго яшчэ чат ёсць, то можа з Польшы, мне здаецца, сябры з Беларусі, яных ўжо там нават амаль уже час ночы, можете патроху заходзіць, вам дабраніч, можете нават не вітацца.
А мы зараз паглядзім Run to Delivery Mystery. Так, the game includes scene of the violence, strong languages, jump scares, нічого собі тут якісь. Game capture. Delivery Mystery. Коло приберем. Так пакуль виглядає. Viewer discretion is advised. Я все розумію, що мені буде кранти. Purely confidential. Так, Delivery Mystery. А знову ми будемо где-то у бургерной працювати, так? По сеттингам, що у нас є? Bloom, Volume, що таке Bloom? Не розумію. Volume, Post-Processing Effect, тут тільки є. Back to menu. Graphics low, а чому? Давайте high. Все. Back to menu, start view. Так, тут одразу пайшов скреймер, я не ведаю, наскільки гучно вам було. Але ж гэта не так прыемна гэта такое рабіць. Нітрэнны хор, у меня раней был інший нік, і нік был Альсевич Мэн. Угу. Будем ведаць. Наверное, песня была. Так, а где мы опынуліся? Так, ну гэта гульня з джампскемерамі, і яна прям з ногі прайшла к нам, так? Ха-ха-ха, Гоча Тиф. Поймаў мяне вора, так? А гэта ты хто дурны? Наш сябра якісь? Так, пачакай, ты не вор. Так. Соров Свотті ён. Все, віншуємо того, що у нас є новий фоловер на каналі. Дякую. Вялікі, што зафоловались, прыходзьце на стрымы, прыходзьце, будем вас чакаць, глядзець, бадзяцца разам. Пачакайце, так, ты не вор, это я, ты дурань з усамі, так. Hello, my delivery man. Бобі, так. Прабач за гэта, і гэта трохі незручна. Але ты гатовы сустрэць некалькіх адзінокіх дзяўчын, якія дадуць тебе альтэрнэйт пеймент метад? Ты кажаш, што твои гэтыя брудныя джокі, яны такія крынжовыя, Боб. Так, ці зробяць дубляж фільма «Пятый элемент»? Я не ведаю, Альцей Жабро. Мне здесь шмат трэба перакладачоў, каб гэта ўсё рабіць, і трэба, мне здаецца, каб людзі былі на зарплаце, каб гэта ўсё рабіць і перакладаць нон-стопам, потому што шмат чаго выйшла, і мы не паспяваем усё гэта перакладаць. Пашоў ты нахрен, by the way, let's go to work, shall we? Мы павінны ўжо пачаць працаваць, так? Давайте поглядим. А мне здаецца, мы бачили, что дзесьці такі ўжо быў. Мы нават гуляліся, не? У Burgerity падобную гульню. Можа, гэта ад тых же самых распрацоўшчыкаў, яны просто зрабілі другое асяроддзе. Тут нават Гай, які на мапедзе прыязджаў. Не ведаю. Тут беларускія маты. Матюкаться я не ведаю. Так, куды ісці? Ну, тое ж самае кафе. Ты хочаш зразумець, што цябе сёння ж чакае? Да, сір? Так, возьмі гэтыя ўсе за гэта ўсё фуд і дастаўку, так, зрабі. Не забудь про свае грошы, ну, взять грошы. Тут ну, ўжо наадварот. Мы тады ад жахлівых пачвар, там, мне здаецца, бадзяліся. А тут зараз мы будзем того хлопца, які звычайна прыязджаў і забіраў гэтыя заказы, так, за замаўленні. Гэта Макдональдс.
Не падобны. А можа падобны, але слишком мало кас. Так, і возьми гэты флешлайт. Возьми гэты ліхтарик, і он з табой. Так, тебе патрэбны ён. Так, вось тебе ванкі. Ведаеш, што наш гэты роварнай, ён out of commission. Хтосьці скраў гэты engine. Хтосьці скраў мотор. На шчасце, так, у нас ёсць 40 гэтых пацеркаў, і у нас не будзе градіентаў, мы не можам взяць градіенты, якія што-то там сламалі штосьці, я не зразумеў. Так, узяць гэтыя ўсе рэчы, пагналі тады дастаўляць гэтыя усе нашы замаўленні. Так, а дзе гэта ровар? Ці на што мы будзем можа на машыне ўсё гэта рабіць? I need to take a flashlight with me. Я не ўзяў. Давайте вернемся туды. Трохи покрочим. Так чомусь так медленно ён ходзіць. Не вельмі хутка. Ось я не побачыў тебе. Я ўзяў всё. Папа. Па якасці нам сёння гэтыя ўсе гульні, яны так добра пашанцавала. Ці ўсё ж такі я ўзяў гульні не за апошні час, а увогуле якісь псіхалагічныя гульні з HIO, якія добра зробленыя, якасныя, і які ўсе даўно пагулялі і гэтак далей. Order номер 1. Давайте паглядзім. Такое адчуванне, што гульню рабілі Unreal і Unity у адзін тот же час. Не ведаю такога движку. Так, хтосьці паклаў бургер, і мы іх з'елі. Ой, навошта мы гэта зрабілі? Вітаначкі. Grandfather Edward. Ха-ха-ха, welcome back, my favorite delivery guy. Ха-ха-ха, кажа таким голосом. Вітаначкі. Тебе падабаецца гэта твоя смена сённяшняя? Я не буду з вами гэтым празрыстым, сапраўдным, чэсным. Я ненавіджу гэта, але я просто тут захрас. Гэта праца яна цяжолая, каб цяжало знайсці другую працу. Так, я разумею, часы змяняюцца. Каб знайсці працу у тыя часы, калі я гэта рабіў, гэта быў як шчасце з неба, так. Так, зараз увогуле ёсць Billionaire Success Stories. Stories на мазе, што ёсць шмат крам, дзе можна працаваць. Ты напрост не слухай ты success stories, либо stories, якія паспяховыя, так, з тым, што хтосьці адшуквае гэтую працу. Ты і я прыйшлі з рознага бэкграунду, і вместо таго, як каб вучыцца, яны падаюць, так, яны губляюцца. Што можа пайсці не так, калі яны оверкам прайшлі праз гэта, так. Але я ведаю, што ты зможаш зрабіць гэта, даже калі твои продкі, твои бацькі, даже зараз твои бацькі будуць табой ганарыцца з тваёй гэтай працай. Ганарыцца.
яны чакаюць, што бы я быў гэтым інжынерам. Як я магу зрабіць так, каб яны ганарылись, так, дзе я работаю зараз? Тому што ты больш шмат людзям прыслугоўваеш, як твоя маці. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Вось так. Такое адчуванне, так, гэта было на гэты движкі, хто памятае Source, не ведаю такое. Вы бачылі, як у него вот твіст гэтай галавы адбыўся. Гэта сапраўдны якісь таго жахасцік, так? Паехалі на наступны наше замовленне. Короче. Так, кудысьці прыехалі у якусь дупу. Нічога не бачна, нават не бачна, куды ісці, ідзе гэты хата, дзе гэты дом. Можа, дзесьці угару прайсці патрэбно. Давайте з гары паглядзім. Вось тут на гары жыве. Галава развярнулася на 360 градусаў. Ну, як у гэтай у савы. Не, ці у савы так паварачваецца на 360. Так, тут нават хтосьці нас чакае, дзвер трохі прыадчынена. Так, рукаемся, ніхто не чыняе. Ой. Вітаночки. Так, ён перафарбаваны ці гэтымі чарніламі, ці што? Прабачце мяне. Гэта ордер для містера Баруздара. Капуларинг. Так. Мы вельмі шчаслівы, мы Апсхолд. Что такое Апсхолд? Так, незнаёмыя слова патрэбна як-то вучыць. Таму што трэба трэніраваць гэтыя нашы мазгі. Каб яны былі больш смачныя у час зомбі-апакаліпсісу. Для апакаліптыкі. Апсфальт. Апсфальт? Мы асфальт. Или типа мы Освальд. У меня ўжо 1 гадзін ночы. Так, ну, Алексей Жабро, калі ўжо вочы зачыняюцца, ты можаш ужо тады сыходзіць, тады паглядзіш у запісу, мне гэта будзе апошняя гульня. Але можаш тут яшчэ трохі павакутаваць, мы скончым і ўжо заўтра тады пабачымся. Так, Освальд, ты мне заплаціў за маю дастаўку ці не? А тут прышпільна так зрабілі, што ліхтарыкам нават ты свяціў і скрэм такім чынам быў ось па-за позіркам, так? Тут у него таксама генератор працуе. У меня няма жадання спаць. Ну, ты малады, таму ты нават можаш і да 4 часоў ночы, так? Прабадзяцца. Ну, тады пакуль глядзім, так. Пакуль глядзім, вяртаемся тады да машыны сваёй. Так. Зашлі. А чаму Order 1 зноў прайшоў? Можа, тут можна было прачакаць штось, но я падходзіць, што мы гэта зрабілі гэтую абслугу. І нам яшчэ і грошы за гэта. Далі, так, а гэта якийсь-то вялікі будынак. Мне здаецца, тут хтосьці жыве, у каго ёсць грошы. Так, давайте пагрукаемся. Ну, вот ёсць камера назірання. Так, я хтосьці падыходзіць. Гэта звычайны, мне здаецца, дом.
я отойду. Вітанчики, мы з вами ще не вітались. Excuse me. Ой, треба було... Ой, ліхтарик можна прибрати. Я заўсёды нават йому у твар так свяціў, яму было непрыемна. Мой сябар ложится спать 4 гадзіны раніцы, гуляў у Stand-Off 2. Ведаеш такую гульню? Не, у Stand-Off не гуляў. Я увогуле там не шмат у гульнях гуляў, таму трэба запытваць, у какую гульню я гуляў, чым не гуляў. Так. Это ордер для Альфреда Энджел, мы кажем. Ой, мой гэты тесті бургеріці. Так, это я. Дзякуй тебе вялікі. Хутчэй, Альфред, I'm not done with you. Гэта хтосьці яго клічыць там, так? Ой, прабач, гэта моя жонка, яна middle off, ну, гэта мы праз ссору, так? Дзесьці пасярэдзіне гэтых нашых выяснення адносінаў. Добры, які жахлівы дзень. Мой гэты гаманец, ён у бэдруме. Так, хтосьці яго зноў клічаць. Пачакай тут, я зараз гажу і вярнуся. Это не будзе вельмі доўга, і, ну, ведаеш чаму. Вдвох это расійская гульня, типа як КС, я гуляю. Не бачыў, але калі КС знаю, пра шута нават у 1.6 калісьці гуляў. Вось так. Вось пайшоў. Вось пабег. Чакаем, пакуль ён як сапраўдны гэты delivery guy, мы пачакаем звонку парачку хвілін. І я не ведаю, што павінны мы тут заходзіць у дом ці не. У нас зараз пакіне унутры. Цір, мне патрэбна ўжо крочыць, может вы хутчэй гэта зробіце. Добра, давайте, можа, з пачатку звонку абыдзем. Трэба дакладніцца, што тут няма ніякіх жахлівых рэчэй не адбываецца. Можам нават паглядзець на мадэлькі з другого пункту гледжання. Толькі на мабілкі ад рускіх. Ну, вось я не гуляю на праз гэтыя ўсе прылады. Пра мабілкі мне цяжка казаць. Я вось вот на ПК гуляю. Тым больш, што стараюся штосьці рускае так моцна не гуляць. Чамусьці не падабаецца апошнім разам. Добра, дачакаліся, пашліце тады ўнутр, не? Так мы не можам зайсці ўнутр. Ой, добра, забярыце себе грошы тады. Не, вось ён вяртаецца. Я ўжо хацеў тэлефанаваць. Так, прабач, што мусіў цябе пачакаць так доўга. І я спадзяюся, што я нічога не прынёс сваю гэты дрэнны дзень да цябе. Вось гэтыя грошы, дзякуй тебе вялікі. Дзякую вам, сір. Я пайшоў, што таксама ведаце, дзе нас знайсці, замаўляйце бургеріці. Я пайшоў, пакрочыў далей рабіць сваю справу. Першы, другі, трэці ордер, і зараз у нас ордер номер 4, чамусьці рум яшчэ 9. Гэта можа матэль, таму што рум 9, гэта будзе якісь-то. Я вось не разумею, працаваць разносчыкам піцы апасна. Ну, мне даецца, не заўсёды, і ўвогуле, мне даецца, каму ты прывозіш піцу, ты ведаеш і адрас, хто прывазіў, і чалавека могуць не знайсці. Трэба рабіць, ну, якісь-то прылады для таго, каб можна сябе было захаваць ці, ну, там на кшталт перцовага балончыка і так далей. Не ведаю, што гэта, ну, у сучасныя часы, мне даецца, гэта не занадта праца апасна, так, небяспечна. Ну, і што ж есть таксама, ты ж выкарыстоўваеш прылады з гэтым, дзе адсочваецца тваё перамяшчэнне, і калі гэты твой заказ ён здзейсніцца, шмат сервісаў, якія гэта зараз трэкаюць.
Так, покойчик номер 9. Так было там. Давайте доставлять. Рукаться. Так, якийсь-то привіт. Excuse me, гэта ордер для Діаны. Это мы испытываем. Нам ніхто нічога не адказвае. Даці не. Так. Дзякую вам за гэты ваше замовленне. Ох, а чаму так громко гучна дала гэта па вушах і... ну, ён нам аддаў грошы, чамусьці гэта так жахліва ўсё зрабілася. Які-то странны гай у балахонах, здаецца, можа гэта хэллоуінскую, ён да хэллоуінскай гэтай ночы рыхтуецца, так? Ну, другога у мяне для вас гэтага тлумачэння няма болей. Delivery van, мы ўсё зрабілі, тады што робім? Можам развіць бэк і можам паехаць у рэстаран, таму што мы ўсе замовленні сёння зрабілі, так? Ну ўсё, мы малайцы, мы сапраўдныя прадстаўнікі. Мы ўсё зрабілі і мы можам атрымаць свае гэты грошы. Так, Бобі? Бобі, вітаначкі. Добрая праца, а вось тебе святлом у глаз. Вочы. Так тебе. Вось твой кэш, трымай і take care, alright? Take care, глядзі у ўсе вочы, трымай сваё жыццё, здароўе і гэтак далей. Ending just another day. І што гэта? Всё, скончылась, што ли, гэта? Таксама якасная гульня, і былі скрэмеры, і мы адпрацавалі, і нават нічога не адбылося з намі, мы паспяхова вярнуліся да хаты, так? І зараз нават нам далі піцу на працы, і дома глядзім сваё кінцо. Сама недрэнны хорор. Ну, вот мне так нам падабалася. Вот пакуль гэта кола нам вельмі клёва адабрала гульні сёння. Мы нават тут 4 гулялі па паўгадзіны ці трохі так гэтым. І мне здаецца, было вельмі файным, правабілі час. І мне здаецца, мы будзем зараз скончваць, таму з гэтым, наверное, ўсё. Дзякую вам вялікі, што глядзелі сёння, дзякую, што пісалі ў чат, дзякую, што падпісываліся і гэтак далей, прыходзілі на стрымы. Што, якія планы тады? На выходных мы вабім кааператыў, мне здаецца, у гульні накшталт пік, паглядзім, зноў паспрабуем прайсці біём. І паглядзім, можа быць якісьці яшчэ стрым такі расслабляльны, можа быць зноў па хоррор-гульням, я не ведаю. А на наступным тыдні мы дагульваем у The Night in the Woods і будзем глядзець, мне здаецца, калі пашчасціць, набуем сябе Dispatch, паглядзім у гэтае кінцо. Мне здаецца, што можа камусьці будзе цікавае, штосьці накшталт, мне здаецца, Android Become Human, мне здаецца, але все там чамусьці кажуць, што эта гульня цікавая, прышпільна ее трэба прайсці, паглядзець, насалоджвацца гэтымі чойсамі. Паглядзім, але нічога не абяцаю. Вам дзякуй вялікі, тады адпачывайце, дабраноч і пабачымся яшчэ. Ім да сустрэчы.